Міліцыя пачала правяранне ў адным са сталічных дзіцячых садкоў. На кругласотневыя вайсковыя зборы будуць адпраўляць навучэнцаў каледжаў. Трагедыя на борце Белавія, што ляцеў з Егіпту. Пра гэтыя ды іншыя падзеі серады распавядзём у найбліжэйшыя хвіліны. Менская міліцыя пачала правяранне пасля паведамлення пра здарэнне ў адным з дзіцячых садкоў. Жыхарка сталіцы напісала ў трэц, што выхавальніца установы збіла ейнага 7гадовага сына. Першапачаткова допіс мянчанкі пра інцыдэнт праваахоўнікі выявілі падчас маніторынгу інтэрнэту. Пазней жанчына афіцыйна падала заяву ў міліцыю. Цяпер сілавікі праводзяць правяранне і высвятляюць усе абставіны здарэння ў дашкольнай установе. Пры гэтым у самым садку спачатку адмаўлялі факт інцыдэнту, піша выданне «Зеркала». Міліцыя адрэагавала на гісторыю пра булінг школьніка ў Баранавічах і выпусціла адмысловую заяву. Працкаванне вучня гімназіі нумар 4 распавяла ягоная сям'я. Паводле падлетка, аднакласнікі ўвесь час абражаюць яго, збіваюць і псуюць рэчы. У міліцыі ж сярод іншага заклікалі, цытата, «не спрабаваць хайпануць у інтэрнэце». Установлено, что в классе сложилась конфликтная ситуация с вновь прибывшим учеником, которая требует социально-педагогического сопровождения. В настоящее время всеми заинтересованными совместно с родителями выработана стратегия разрешения инцидента. В избежание дальнейшего конфликта и обеспечения безопасности несовершеннолетнего ситуация находится под контролем милиции. У Беларусі не будуць уводзіць абавязковы рэестр рэпетытараў без уключэння, у які ім забаранялася працаваць з дзецьмі. Замест гэтага Міністэрства адукацыі 1 верасня запусціць добраахвотную вітрыну спецыялістаў. Дырэктарка дэпартаменту кантролю якасці адукацыі Мінадукацыі Ольга Рыбаключава на прэс-канферэнцыі падкрэсліла, што ў ведамстве пастанавілі не ўскладняць рэпетытарам жыццё. Удзел у вітрыне рэпетытараў будзе неабавязковым, хаця такі інструмент, на думку яго стваральнікаў, зробіць педагогаў, лагапедаў і музычных кіраўнікоў больш прыкметнымі для бацькоў. Працэс рэгістрацыі зойме 3 працоўныя дні. Ахвотным трэба звяртацца ў дэпартамент кантролю якасці адукацыі. Таксама трэба падаць даведку з банку, звестак аб правапарушэннях і даць згоду на апрацоўванне звестак. Новаўвядзенне Белстату пракаментаваў эксперт у галіне адукацыі Андрэй Лаўрухін. Як мы ведаем, спачатку добраахвотна, а потым, можа быць, і абавязкова. Хто жадае. То бок гэта ўсё, такі хітрыкі дзяржавы, які мы добра ведаем. Гэта толькі першы крок такі, каб, звузіць прастору свабоды і прыцягнуць усё пад свой кантроль. Казармы папоўняць чарговымі юнымі набабранцамі. Мілітарызацыя беларускай адукацыі пашыраецца на сярэднія спецыяльныя навучальныя установы. Услед за школьнікамі на кругласотневыя вучэбна-палявыя зборы пачнуць адпраўляць і навучэнцаў каледжаў. Як паведаміў міністр адукацыі Андрэй Іванец, у новым навучальным годзе для хлопцаў з каледжаў уводзяць абавязковыя 5-дзённыя зборы на базе вайсковых часцей, піша выданне «Мінск новасці». Ужо з наступнага сезону іх працягласць павялічаць да 10 дзён, на аналогію са школьнай праграмай для 10класнікаў. Іванец адзначыў, што такая праграма распрацаваная ў цеснай звязцы з сілавым блокам для фармавання дапрызыўных навыкаў у моладзі. Трагедыя ў небе. Самалёт Белавія, што 24 жніўня ляцеў з егіпецкага Шарм-аль-Шейху ў Менск, вымушана прызямліўся ў сталіцы Турцыі. Прычынаю паслужыла раптоўнае пагаршэнне самаадчування аднаго з пасажыраў. Мужчыну зрабілася блага яшчэ перад вылетам, а падчас палёту сітуацыя сталася крытычнай, распавёў відавочца падзеяў журналістам беларускіх медыяў. Бортправаднікі абвясцілі тэрміновы пошук медыкаў сярод пасажыраў. На заклік адгукнуліся 2 дактары. Яны пачалі сэрцава-лёгачную рэанімацыю. Каб перадаць мужчыну мясцовым дактарам, камандзір экіпажу экстрана пасадзіў судна ў Анкары. Нягледзячы на ўсе намаганні выратаваць жыццё пасажыра не ўдалося. Пасля 4гадзіннага прастою лайнер працягнуў шлях і прызямліўся ў нацыянальным аэрапорце беларускай сталіцы толькі каля 8 вечары. У авіякампаніі пацвердзілі гібель пасажыра. У Амане бясследна знікла 34гадовая беларуска Вікторыя Плотнікава. Жанчына не выходзіць на сувязь з 9 жніўня. Паведамляе пошукавы атрад «Анёл». Вікторыя адпачывала ў сталіцы краіны Маскаце і планавала набыць квіткі дадому, аднак пасля гэтага камунікацыя з ёй абарвалася. Зваротнай інфармацыі ад гатэлю сваякі пакуль так і не атрымалі. Сітуацыю ускладняе тое, што зніклая мае праблемы са слыхам, размаўляе неразборліва і кантактуе пераважна на мове жэстаў.
Гэта не адзіны выпадак таямнічага знікнення нашых грамадзянаў за мяжою. У Абхазіі ўжо амаль тыдзень шукаюць жыхара Барановічаў Андрэя Навунцава. Мужчына адпачываў разам з жонкой у Гагры. 19 жніўня ён выйшаў з гатэлю і дагэтуль не вярнуўся. Звычайная водная прагулка на Браслаўскіх азёрах ледзь не скончылася бядою. На возеры Дрывяты пачаў тануць катамаран з 2 пасажырамі. Брат з сястрою адплылі прыкладна на кіламетр ад мясцовай базы адпачынку, калі іхнае судна нечакана пачало ісці пад ваду. Бацька адразу набраў нумар 112. На дапамогу першым прыйшоў мужчына, які быў непадалёк. Ён аператыўна падплыў на чоўне да людзей, якія апынуліся ў вадзе, і дастаў іх на сушу. Брат і сястра былі ў выратавальных камізэльках. Медычная дапамога ім не спатрэбілася. На беларускія святы і фестывалі працягваюць безальтэрнатыўна завозіць расійскіх выканаўцаў. Сімвалам гэтага імпарту станецца спявак Акмаль. Спачатку на дзень шахцёра ў Любані 29 жніўня, а праз 2 тыдні зробіцца гэдлайнерам Дню гораду ў Менску. Сапраўдную хвалю абурэння справакаваў у сеціве і Зубрфест у Белавежскай пушчы. Лайнап фестывалю, што пройдзе 25 і 26 верасня, амаль цалкам аддалі расійскім поп-выканаўцам. На сцэну выйдуць Люся Чаботіна, гурт Піцца, Антоха МС, Ева Польна і Ігор Нікалаеў, разбаўленыя лаяльнай мясцовай эстрадаю. У каментарах беларусы абураюцца не толькі сумнеўным музычным выбарам і забароны ўласных альтэрнатыўных артыстаў, але і шкодаю прыродзе ад гучнай музыкі. Ночы паступова пацяплеюць. Пасля сённяшніх плюс 3 градусаў у некаторых раёнах найбліжэйшымі днямі сіноптыкі прагназуюць ад плюс 5 і нават ад плюс 8 градусаў. Пацяплення варта чакаць і ў дзень. Заўтра, 27 жніўня, будзе пераважна суха. Ноччу і раніцаю месцамі магчымы слабы туман. 28 жніўня ападкаў таксама збольшага не прагназуецца. Напярэдадні ж залева абрынулася на некаторыя беларускія гарады. Гэтак у горадні праз непагадзь затапіла частку вуліцаў. Як паведамілі карыстальнікі сеціва, праблема, прынамсі, была ў ваколіцы вуліцы Курчатава. А вось хто сапраўды парадаваўся ўчорашняму ліўню ў горадні, дык гэта папугай з гарадскога зоапарку. Кадры з усцешную птушку установа апублікавала ў сваіх сацыяльных сетках. На што ў каментарах людзі запыталіся, чаму ж радаснага папугая не выпусцілі на пару хвілінаў пад дождж. Прадстаўнікі зоапарку адказалі, што звычайна так і робяць, але не пры інтэнсіўных ападках. Глядзім без каментара. Пра развіццё падзеяў апавядуць мае калегі ў вечаровых выданнях аб'ектыву і студыі Белсат а 19 гадзіне. Заклікаю падпісвацца на нашай сацыяльнай сеткі, а таксама, калі для вас гэта бяспечна, паставіць лайк і пракаментаваць гэтае выданне ў Ютубе. Так вы падтрымаеце нашу працу і дапаможаце распаўсюду незалежнай інфармацыі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.